Я набыў сабе Baldur's Gate 3 ў 2021 годзе, нагуляў ужо 75 гадзін, праўда не запар, і ўсё гэта ў праекце, які яшчэ не выйшаў. Дзіўна гучыць, праўда? Давайте я патлумачу. РПГ, ад якой чакаюць мінімум узнагарод як галоўная ролевая гульня, павінна цалкам выйсці ў гэтым жніўні, а вось у стане ранняга доступу з гулябельным першым актам яна вісіць аж 2020-га. Гэта, дарэчы, нармалёвая практыка для распрацоўшчыка з Бельгіі Ларен даваць пад разарванне фанатам частку гульні. Тое ж самае яны рабілі сваімі RPG першай і другой Divinity Original Sin, што выйшлі адпаведна ў 14 і 17 годзе. Апошнія хоць і не маюць ніякага сюжэтнага дачынення да сусвету Forgotten Realms, дзе адбываюцца падзеі ўсіх трох частак Baldur's Gate, але ж уплыў іх відавочны. А вось станоўчы ён ці не, пра гэта і астатняе далей у відэа. Вітаю, сябры, вы на канале Рудзі, таму наліце сабе сёння якога казачнага напою, ды сядайце паўтульней, а я паспрабую разабрацца, ці варта чакаць і набываць фэнтэзійную Baldur's Gate 3. Дір до Урден, ці Даурден, ці насамрэч немілагучная для нашага вуха Дрыст, а яшчэ ночы Невервінтера, Даліна ледзянога ветру, ці Айсвінд Дейл, ну і нарэшце Брама Балдура, ці Baldur's Gate. Што аб'ядноўвае такія мілыя нашым старэйшым геймерскім сэрцам назвы? Гэта ўсё кнігі, відэа, настольныя і ролевыя гульні свету забытых, занядбаных каралеўстваў. Forgotten Realms. Цэлы сусвет персанажаў і падзей, што перасякаюцца ў розных гульнях, усплываюць назвамі, нагадваюць пра сябе на асноўным кантыненце Фейрун, які існуе ў межах правіл знакамітай D&D – Dungeons and Dragons. Я ўсё ж думаю, што большасць з вас ці ведае, ці мінімум нешта пра тое чулі. Гэтыя правілы разам з ужо ў яго сімвалам шматграннымі касцямі, не заўсёды зразумелымі іншаму геймеру значэннямі, выйшлі ажно ў 74-м годзе і дагэтуль маюць толькі 5-ю рэдакцыю, то бок нейкія фундаментальныя змены адбываліся не так, каб часта. D&D для мяне даволі цёмны лес, як я доўга думаў, што, напрыклад, 2D8 у зброі азначае урон ад 2 до 8, а не 2 кітка 8гранных касцей, як аказалася. Ну і зразумела стэрэатып пра барадатых і не вельмі гікаў, якія збіраюцца недзе адно ў аднаго ў гасцях за сталом, кідаюць косці, выдумляюць гісторыі пра глыбокія пячоры, паўголых жанчын, чараўніц і троляў, якіх увесь час перамагаюць. Ці не стэрэатып? Дык вось на базе гэтых правіл на ўласным рухавіку ад BioWare у 98-м выйшла Baldur's Gate, партыйная і з актыўнай паўзай RPG. Гэта не пакрокава, як некаторыя гавораць, бо можна заціснуць паўзу, раздаць каманды і потым глядзець, што адбудзецца. Дарэчы, у іх яна ўпершыню з'явілася як нешта сярэдняе паміж ужо існуючым тады пакрокавым Fallout і цалкам рэал-тайм Diablo. Такі кампраміс. Baldur's здолела шмат каго ўразіць, прадацца вялікай колькасцю і зразумела абзавесціся працягам. Але ж калі паміж першай і другой часткай прайшло ўсяго 2 гады, дык паміж другой і трэцяй амаль 23, калі не браць ва ўвагу дадаткі, рэмастары для смартфонаў і іншае. Сюжэтна яны распавядаюць пра розныя падзеі Baldur's Gate 3, што лагічна, цалкам самастойная, бо ствараць зараз працяг гульні праз чвэрць стагоддзя, узяць на сябе вялікую праблему тлумачэння ўсяго для новых геймераў, якія, пэўна, не будуць марнаваць час на вывучэнне гульняў з канца 90-х. Нават алды, я думаю, не ўсе гатовыя паглыбіцца зноў той спрайтавы свет. Я не графоналюб, але ж некаторых старых гульняў зараз можа добра тузацца вока, нават калі вельмі іх любіш. У першых двух частках мы па сутнасці ўвесь час забівалі аматараў старажытнага і крывавага бога Баала, які хацеў ажыць ды шчасліва забіваць усіх навокал. Чорт, он проста ішоў да сваёй мары, а яму ўвесь час перашкаджаюць. Чаму свет такі жорсткі да летуценнікаў? А галоўныя героі да кучы былі носьбітамі яго крыві, якія шматлікія параскіданыя па свеце іншыя яго дзеці. Неяк так, калі не паглыбляцца ў дробязі. Трэцяя частка пачынаецца зусім з іншых падзей і, падаецца, на першы погляд не мае ніякага дачынення да мінулай гісторыі з богам забойцаў і тых разборак 25-гадовай даўніны. Але ж, улічваючы даступнасць толькі першага акту, дык мо якія згадванні, прамыя адсылкі яшчэ сустрэнуцца. Як той жа Мінск, не наш, а той расфарбаваны бярсерк і яго хамяк са старых частак.
Пакуль жа перад намі разгортваецца наступная карціна. Максімальна агрэсіўныя кальмары на адпаведным караблі з адпаведнай жа назвай Наутилус лётаюць па свеце, крадуць істот розных рас ды інфіцыруюць іх сваімі лічынкусамі, каб падпарадкаваць. Карацей, зладзілі чарговы рэйд за нявольнікамі, але з'яўляецца невядомы атрад на цмоках, што тым васьміногам добра раздае люлёў. А вось наш герой абуджаецца якраз на тым караблі і якраз падчас бойкі. Хто мы, гэта пакуль не разабрацца, але відавочна, што трэба даваць па тапках з гэтага вэрхалу, які тут адбываецца. Пачакайце, карабель, мы з яго намагаемся збегчы, ён цярпіць крушэння, нам трэба пазбавіцца той лічынкі, шукаць шлях гэта зрабіць увесь першы акт. Дзесьці я такое ўжо бачыў. Вось і першае згадванне апошняй Divinity Original Sin 2. Там мы таксама беглі з карабля, праўда больш звычайнага, які па выніках цярпіў крушэнне і пазбавіцца нам трэба было магічнага ашыйніка, а не лічынкі. Кажуць, што жарт, які паўтарылі двойчы, смяшней не робіцца. Я вам скажу, што з сюжэтнымі завязкамі тая ж гісторыя. Тым болей, калі вы так ужо рабілі літаральна ў мінулай вашай гульні. Не хачу душніць, але ж, камон, неяк несур'ёзна. Другое, што адразу відавочна, ад чаго нельга пазбавіцца таму, хто гуляў у дзве папярэдніх гульні Larian, візуальная частка. Па сутнасці, перад намі Original Sin 3. Калі ўзяць два кадры з гульняў, дык розніца паміж імі амаль як у дзіцячай гульні, дзе трэба знайсці 10 адрозненняў на двух аднолькавых карцінках. Не, яны сапраўды як адной круплі, але гэта відавочна, бо выкарыстоўваўся той жа рухавік Divinity Engine, праўда абноўленай 4-й версіі, і выглядае сапраўды не слаба, ўсё ж 23 год на дварэ. Нехта таксама скажа, што ўся гэта сакавітасць не пасуе серыі Baldur's Gate, дзве часткі якой былі змрочныя і цёмныя. Але ж і магчымасці раней былі іншыя. Larian пайшлі шляхам меншага супраціўлення, і я не магу сказаць, што гэта блага, бо сама Original Sin мне падабалася. Змянілі сеттынг і ўсё, нібыта гатова новая гульня, але ж разам з гэтай зменай прыйшла і сапраўдная 3D-шнасць, пэўна, ад абырэйду рухавіка. Цяпер размовы з NPC і важныя сюжэтныя сцэны адбываюцца не ў бязменнай ізаметрыі выгляду зверху, а ў сапраўднай анімацыі з эмоцыямі, матляннем рукамі і вось гэтым усім. Праўда, улічваючы, што тут у нас ранні доступ, то бок па сутнасці дэмка, альфа-бета-версія, назавіце як хочаце, дык на 1 квадратны метр хапае розных прыкалдэсаў, тэкстур, што знікаюць, падвісанняў і іншага. Хаця ад патча да патчу ўсё выглядае лепей і лепей, ідзе відавочная праца. Але ж ведаючы рэноме распрацоўшчыка, можна чакаць, што частка гэтых момантаў перапаўзе і ў фінальны рэліз 31 жніўня. На выбар у нас ажно 9 раз, сярод якіх новымі для геймера, што не знаёмы з сусветам, тыфлінгі тыпу Д'яблы з пекла ды гід'янкі, вось такія зеленаскурыя баявыя персанажы. Маюць, дарэчы, вялікую нянавісць, гістарычную нават, да тых кальмараў, што нас скралі. Персанажаў можна зразумела кастамізаваць, выбраць чох і колер валасоў, барады, сівізну і астатнія прыкалдэсы аматараў паглыблення, ці Sims. Я звычайна пакідаю стандартнага амаль без змен, мо толькі падпраўлю, калі зусім пысачка салодкая ў героя не пасуе, бо джентльмену троляў і іншую пачвару за метросексуала біць. Таксама стандартныя для 1D гульняў класы тыпу варвар, прайдзі свет, чараўнік, паладзін і іншыя. Кожны сваім падкласам, напрыклад, вышэйшы эльф, лясны і так далей. Зразумела, павыбіраем характарыстыкі, нечакана нейкую істоту супрацьлеглага ці не супрацьлеглага полу, што будзе з'яўляцца нам у снах. Што гэта? Калі просяць, значыць важна. Не будзем засяроджвацца на гэтым і пяройдзем адразу да самой гульні, якая выглядае цалкам як класічная ізаметрычная RPG з магчымасцю варочаць камерай і выглядам зверху. Хадзі сабе спакойна, бегай, куфры адчыняй, нават скакаць можна праз асабістае дзеянне. Але ж як толькі мы сустракаем першага ворага, дык раптоўна гульня ставіцца на паўзу і пачынаецца пакрокавая баёўка. У першых балдурах была актыўная паўза, калі вы раздавалі адразу ўсім сваім персанажам заданні і потым яны іх выконвалі пад вашым кіраўніцтвам. Тут жа вырашылі змяніць падыход, зарабіўшы яго болей настольным, што адпавядае духу D&D. То бок кожны персанаж ходзіць у сваю чаргу і траціць на гэта пункты дзеянняў. Не, крыху не так. Пункты дзеянняў ён траціў у
Original Sin, дзе ўсё каштавала пэўнай іх колькасці. А ў Baldur's Gate у вас ёсць адзін пункт на галоўнае дзеянне, тыпу ударыць мячом ці прачытаць заклён. Адно дадатковае дзеянне на нешта несур'ёзнае, тыпу паспрабаваць схавацца, адпіхнуць ворага, і асобнае на перамяшчэнне па полі бою. Усё падзялілі. Атрымліваецца, што Larian зрабілі нешта і неяк у першых частках, і неяк у Original Sin. Чаму не зрабілі актыўную паузу, як у арыгіналах? Бо ў гэтым таксама нічога кепскага і не перашкаджала бы вам праявіць свой стратэгічны талент, націскай сабе паузу пасля кожнага кроку, калі хочаш, і ўсё, ці назірай, як твае персанажы і самі разбіраюцца пасля некалькіх трапных каманд. Мо распрацоўшчыкі захацелі перадаць дух настолак D&D, можа рухавік гульні цяжка было пераставіць з адных рэек на іншыя, а можа справа ў кааператыве. Бо гульню можна праходзіць з сябрамі, і актыўная пауза не самая на тое зручны варыянт узаемадзеяння каманды. Магчыма, безумоўна, але пакрокавая сістэма ўсё ж падыходзіць больш. Мы з патронамі паспрабавалі, як гэта выглядае, скажу, даволі ўсё зручна. Можна нават перадаваць сябрам персанажаў, калі ты захацелі далучыцца да вас не спачатку, ці нехта можа гуляць толькі час ад часу, а не ўсе N дзесяткаў гадзін запар. Амаль ад пачатку нам дадуць першага партыйца, з якім будзем вучыцца бойцы. Ва ўсёй гульні, як і ўжо колькі разоў згаданай Dungeons and Dragons, балем кіруе яго вялікасць 20-гранная косць. На любое дзеянне, што вы робіце недзе ў глыбіні сістэмы, адбываецца кідок косці на праверку, і калі ваша лічба больш за патрэбную, тады ўсё скончваецца на вашу карысць. Гэта візуалізавана, напрыклад, у дыялогах і зроблена для паглыблення ў атмасферу, як пашана да настольнай класікі. Вы хочаце запэўніць размоўцу ў нечым, ці запужаць, ці яшчэ што, дык вы кідаеце косць. Калі герой валодае нейкімі здольнасцямі адпаведнымі запыту скіламі, яны будуць дадаваць плюс да значэння, што выпадзе на кубіку. Атрымалася больш? Добра. Менш? Тады можна паспрабаваць павесці дыялог па-іншаму ці рыхтавацца да бойкі. Тыя ж кубікі кідаюцца і падчас вашых атак, абароны, заклёнаў і іншага. Зразумела, каб не перагружаць гульню, гэтага вы не ўбачыце. Усё адбываецца недзе ў глыбіні алгарытмаў. Але ж нам пакінулі візуалізацыю крытычнай атакі, калі на вашай косці выпадзе самае вялікае значэнне 20. Таксама ўвесь час нашы героі будуць праходзіць тыя ж схаваныя праверкі на ўвагу, спрыт, на выяўленне пастак, хованак, сакрэтных кнопак і механізмаў. Падчас бою можна лёгка не трапляць па ворагу, асабліва спачатку, бо нашы здольнасці не самыя вялікія. На тую ж трапнасць шмат што ўплывае, у тым ліку адлегласць, бачнасць, вышэй ці ніжэй стаіць вораг і так далей. Ваш чараўнік, напрыклад, валодае ўжо ад пачатку даволі шырокай кнігай магіі, але ж усё роўна за ход можна выкарыстаць толькі адзін заклён. Ім лёгка можна прамазаць, а потым атрымаць які стрэл на палову здароўя. І дзякуй Богу, гэта не якая Pathfinder, і вам не трэба будзе прачытаць 30 падручнікаў па класіфікацыі магіі, але ж і не казуальнае заклікванне аднім скілом ворага. Здаровая сярэдзінка. Зразумела, што на тое, каб класы раскрыліся, трэба час, і часу гэтага тут не так каб і шмат. Хаця на праходжанне першага акту вам ужо можа спатрэбіцца гадзін з 20, а мо і болей. Узаемадзейнічаць тут можна шмат з чым, перасоўваць рукамі прадметы, хаваць гэтыя прадметы ў сваіх вялікіх кішэнях, узрываць бочкі і шмат чаго, што мы ўжо бачылі ў Original Sin. Новага гульца разнастайнасць прыемна здзівіць. І што вельмі важна, гэта сапраўдная РПГ. Ад нас залежыць усё. Варыянтаў таго, што тут будзе адбывацца, як мы будзем гэта праходзіць, дзясяткі, і я не перабольшваю. За першы раз вы можаце нават і паловы не заўважыць, каго тут можна было сустрэць і якім шляхам разгарнуць квесты. Рэгулябельнасць у такога тыпу збудавання сеттынгу проста неймаверная. Напрыклад, змены расы не проста візуальная, а цалкам паўплывае на то, як гэты свет будзе на вас рэагаваць і як ён пусціць гісторыю зусім новай дарогай. Амплітуда крайнасцяў адыгрышу велізарная і не абмяжоўваецца, як правіла, не тое, што 2, а 3 і болей варыянтамі развіцця падзей. Ці гэта не бальзам на нашыя састарэлыя сэрцы аматараў ролевых гульняў? Дзесяткі дробных квестаў, гісторый і лёсаў, якія пад рознымі вугламі звязваюцца, перасякаюцца і зацягваюцца ў адну вялікую прыгоду, якую рыхтуе для нас Baldur's Gate. І ўсё будзе залежыць ад нас.
нашыя героі нашых сяброў, якіх мы збяром даволі шмат за першыя гадзіны гульні. І я як разумею, бо зараз гэта магчымасць выключана, мы зможам згуляць падрыхтаваныя сцэнарыі гэтых персанажаў, калі не захочаце ствараць свайго, ці будзеце перагульваць. У раннім доступе гульня каштуе $30 для Беларусі, і колькі яна будзе каштаваць потым, я не ведаю. За доўгія часы было, здаецца, каля 10 абнаўленняў, калі скідваліся захоўвання, яны дадавалі новыя класы, типу друіда і паладзіна, новыя лакацыі, квесты і выпраўлялі страшныя памылкі, якія былі ад першых часоў. Увогуле дзіўна лаяць гульню за багі ў раннім доступе, гэта ж ранні доступ. Там відавочна версія меней за 1.0. Я, канешне, разумею, што верагодна частка з іх абавязкова пераплыве ў рэліз, але ж тады і будзем лаяць. Тое, што я раю яе набыць любому паважаючаму сябе РПГшніку, асабліва, калі вам зайшлі ў свае часы дзве часткі Divinity Original Sin, вы і так здагадаліся, бо гэта нават са зменай сеттынгу больш выглядае на Original Sin 3. Я зараз разумею, што падабенства можа быць вялікай праблемай для фанатаў канкрэтна тых самых балдурсаў. Але ж, напрыклад, для мяне ўжо паабціраліся ўспаміны пра тыя гульні, нават не ведаю, ці можам мы ўвогуле неяк параўноўваць праекты, паміж якімі больш за 20 гадоў. Ну, ці я проста апраўдваю тое, што мне нібыта ўсё роўна, ці адпавядае на тым гульням, таму што яна сама па сабе мне моцна падабаецца такую, якую я ўбачыў. Выбачайце, калі я каго пакрыўдзіў тым. Нас чакае вялікая РПГ, у якой можна будзе не змарнаваць, а правесці дзесяткі гадзін, я ўпэўнены ў тым, гледзячы па таму, што ўжо ёсць у доступе. А улічваючы, што сапсаваць гэту бету яны ўжо не змогуць, ці гэта будзе складана, а будзе рабіцца толькі лепш, нас чакае добрая ролевая восень. Чакаю ад вас, мои любімыя гледачы, усё, што думаеце на гэты конт. Ці трэба чапаць старыя серыі, ці можа трэба было зрабіць рэмейк першай часткі Балдура? Як вам візуальная частка, гулялі ці ў ранні доступ, і ці ўвогуле будзеце яе сабе набываць. А я між тым параю падпісацца на мой Twitch канал, на якім ужо цалкам прайшлі гульню пра чужога, Alien Isolation гулялі ў бету Diablo 4 і з 28 числа пачынаем праходжанне вядомай The Last of Us, што выходзіць на ПК. Паўторы захоўваюцца на спецыяльным YouTube канале. Яшчэ пакіну ў каментарыях спасылку, дзе папрашу вас, тых, хто мае аккаунт Twitch, прагаласаваць, каб дадалі беларускую мову да спісу моў трансляцыі ў Twitch. Дзякуй. Таксама вялікі дзякуй ад усяго сэрца патронам з Patreon, якія дапамагаюць расці каналу, і дзякуючы каму я магу прайсці разам з вамі зусім не танны The Last of Us і паказаць вам іншыя праекты тыпу Diablo 4. Далучыцца да спонсараў можна па спасылкам ніжэй і ў замацаваным каментарыі. Таксама можна пакінуць спонсорскі каментары прямо тут на YouTube, націснуўшы супер дзякуй пад прайгравальнікам. Чакаю на ваши панскія і панінскія падабайкі, шляхетныя каментары і княжацкія рэпосты. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч тут і на Твічы.